Пакуль Генрі Олтман стаяў у корку, ён уяўна дадаў сабвуферу ў маленькіх машынах у спіс рэчаў, што ён ненавідзіць. Там уже былі сабачыя какашкі, аўтасігналізацыі, рэкламныя флаеры, двайныя дзіцячыя вазочкі, хамякі, голубы, мужчынскі адэкалон, віншавальныя паштоўкі, шлёпанцы і Бог. Что за холера? Я чакаў тут больш за 2 гадзіны, а вам усё роўна. Злы чалавек. Показали анюрызму галаўнога мозга. Колькі мне засталося? Не ведаю. Колькі? Не ведаю. Робіцца Колькі? злейшым. Дайте мне лічбу. Я не сыду, пакуль не пачую лічбу. 90. 90 чаго? Хвілін. Што мне рабіць? Цяпер ён спрабуе ўсё выправіць. З жонкай. Генры, што адбываецца? Трэба заняцца сексам, тэрмінова. У мяне няшмат часу. Ніякага секса. З братам. Ведаеш, ты толькі робіш горш. Так шмат усяго. Добра. З сынам. Бруклінская танцавальная акадэмія. Томі, у вас? Пакіньце паведамленне. Запішы мяне. Томі, калі ты будзеш гэта глядзець, я ўжо памру. Стоп! Што? Як уключыць? Кнопка запісу. З сябрамі. Збяры людзей, я даслаў табе ліст з поўным спісам. 25 чалавек, гэта вар'яцтва. Збяры іх. Генрі! Генрі! Дзе астатнія? Я ж тут! Наколькі ж цяжка казаць камусьці, што ты іх любіш? Мы знойдзем вашага брата і змесцім яго ў шпіталь. Толькі прасачыце, каб ён заставаўся ў спакоі і нішто не падымала яго ціск. Напрыклад? Злосць. Вы ўвогуле бачылі майго брата? Я паміраю. Колькі ў цябе часу? 1,5 гадзіны. Ой, дружа, гэта адстой. Дакладна. Вы сказалі мне, што я памру праз 90 хвілін, бо ваш кот скокнуў з вакна? Гэта будзе цікава. Прымірэнне з усімі за 90 хвілінаў? Спрабуеш забіць сябе? Ты хаця б памятаеш апошні раз, калі ў нас быў секс? Найзлейшы чалавек у Брукліне. Каб ты здох! Добра, калі просіш. Киноконг.бай. Пра кіно па-беларуску. Агучана пры падтрымцы кампаніі Велком.